Добрый день! Мы, вучні дзяржаўнай установы адукацыі, Навадворская базавая школа Пінскага раёна. Піншчына – гэта сэрца Палесся. У нас, палешукоў, асаблівы менталітэт. Пінскае Палессе – гэта адмысловае спалучэнне гістарычнай глыбіні, унікальнай прыроды, паэтычнай культуры. А вёска Чухала Пінскага раёна – гэта яшчэ абавязкова Каліна. Песня, як вядома, гэта душа народа. Любоў да народнай песні прывілі нам бабулі, і зерне духоўнае ўзрасло. Гартаючы рукапісныя песенькі бабуль з вёскі Чухала, заўважылі, што вельмі ўжо часта згадваецца ў іх каліна. І стала цікава, чаму менавіта гэтая расліна так трывала ўвайшла ў чухаўскі фальклор. Тэма даследчага праекта – вобраз каліны ў песнях жыхароў вёскі Чухава Пінскага раёна. Мэта даследавання – вызначыць адметнасць і своеасаблівасць вобраза каліны ў чухаўскай песнай паэзіі. Падчас фальклорных экспедыцый мы сустрэліся з носьбітамі чухаўскай песеннай традыцыі, як у нас кажуць, спевухамі, Наримончик Таццянай Іванаўнай, Журэнка Яўгеніяй Пятроўнай, Казак Марыяй Аляксееўнай. Праслухалі аўдыёзапіс аўтэнтычных песень з іх калекцый. Пазнаёміліся з выданнямі нашага славутага земляка, ураджэнца вёскі Чухава, вядомага даследчыка беларускага фальклору Аляксея Міхайлавіча Ненадаўца. А вобраз каліны ў песні семантычна шматслойны, неаднарны і таямнічы. Каліна ў песнях, безумоўна, дзявочая прыгажосць. Красаванне каліны параўноўвалі з веснапотным перыядам маладой дзяўчыны да шлюбу. Коломина, Коломина, розцвіла калина, там дівчина гору сама чорнобрива. Там дівчина гору сама чорнобрива. Вона брала, вона набирала. Одна дочка мати була, та й та знала. Одна дочка мати була, та й та знала. Батько добрий, а мати лихая. Не пускає на вечорки, каже молодая. Не пускає на вечорки, каже молодая. Спелую ягоду параўноўвалі з дзяўчынай на выданні. Каліна чырвона, каліна спела. Гэта і ёсць вобраз дзяўчыны, якая ўжо гатова выйсці замуж. Асаблівую сэнсавую нагрузку меў вобраз каліны ў вясельным абрадзе. Чырвоныя ягады каліны – гэта сімвал крыві. Крыві як жыццёвая сіла, а таксама як сімвал чысціні, здароўя нявесты. Гэта яшчэ адна прычына упрыгожвання вяселля ў калінах. Выйды, маты, пагляды. Выйды, маты, пагляды, што мы табе прывезлі. Высокую, як яліну. Высокую, як яліну, чырвоную, як каліну. Яшчэ вышэй каліны, яшчэ вышэй каліны, яшчэ крашэй каліны. Каліна увогуле жаночы сімвал, які ўвасабляе стойкасць, цягавітасць і адначасова сціпласць, шчырасць жанчыны. Але ў вобразе каліны ў песнях. трэба. Аказваецца, бачыць і замужнюю жанчыну, нешчаслівую ў сям'і або разлучаную са сваімі блізкімі. Больш таго, гэта смутак, расчараванне ў каханні. Ой, у полі червона калина, ой, у полі червона калина, там дівчина вечерю варила. Ой, у полі червона калина, там дівчина вечерю варила. Ой, Бориса, вечеронька стиха. Ой, Мариса, вечеронька стиха, нема мого верного жениха. Ой, Мариса, вечеронька стиха, нема мого верного жениха. Каліна – гэта абарона ад сурокаў, нячыстай сілы. Не выпадкова яе садзілі побач з жыллём. Чухаўцы, спяваючы пра каліну, маюць на ўвазе супакой і палёгку для душы. Гэта і сімвал радасці і маладосці. Вырабы з каліны ў доме сведчылі пра ветлівасць і пра дабрабыт гаспадароў. Да месца будзе і сказаць пра праблему. Унікальны фальклор вёскі Чухава хутка знікае разам з апошнімі носьбітамі, прадстаўнікамі старэйшага пакалення. Важна захаваць гэтую дзіўную песенную спадчыну. Захаваць арыгінальнае выкананне або сучаснай аранжыроўцы, як гэта робіць, напрыклад, тэлепраект «Напераду мінулае». Натхнёныя такой ідэяй, мы падумалі, чаму чухаўскім песням не надаць новае жыццё. Вот што атрымалася. Полі чистом, у полі калина цвітає, сидить дівчина під калиною, а коза гуляє. Сидить дівчина під калиною, а коза гуляє. Ой, у полі, чиста полі, калина цвітає, сидить дівчина под калиною, а коза гуляє. Сидить дівчина под калиною, а коза гуляє. Ой, ти коза, ти козаче, перестань гуляти. Та й коло мене, щось буду питати. Давай сядай коло мене, щось буду питати. Яшчэ адзін прадукт нашага праекта – зборнік даследаванняў «Ой у полі чырвона калина» з тэкстамі старадаўніх песень вёскі Чухава і спасылкамі на аўдыёзапісы ў арыгінальным выкананні. Дзякуючы праекту стала відавочным, што каліна ў песнях выступае самым яркім, паказальным, любімым, адметным вобразам у агульнай сістэме чухаўскага светаўспрымання. Гэта сімвал, які найбольш выразна перадае дух і характар жыхароў Чухава, іх семантычны код. Абавязкова.